У экспазіцыі больш за 20 выніковых творчых работ, а таксама дыпломныя праекты вучняў таленавітага педагога і кіраўніка студыі «Дэкор» Нілы Гарчанюк. Кожнаму дэкаратыўнаму панно папярэднічала доўгая крапатлівая работа. Вывучэнне гісторыі Беларусі, творчасці вядомых мастакоў-авангардыстаў, выбар накірунку матэрыялаў і толькі потым непасрэдна ўвасабленне ідэі. Героямі работ маладых мастакоў сталі персанажы і вобразы з народных песень і літаратурных твораў. Купалінка, Паулинка, Марыля и иншая. Источником вдохновения служил народный костюм. Это великолепная вышивка, это натуральные материалы, это древние, давние традиции наших бабушек. Вот. И этот костюм, который иногда забыт в современное время, на выставке показано, что он должен жить. Сучасная стылізацыя беларускага народнага касцюма, самыя розныя інтэрпрэтацыі, вобразы беларусачкі, але максімальна яркія і каларытныя, захапляюць. Творчыя эксперыменты маладых і смелых мастакоў дасягаюць неверагодных маштабаў у літаральным сэнсе. Даволі вялікае панно Ангеліна Шопік стварыла ўсяго за пару заняткаў. 12 гадоў навучання у педагога Нілы Гарчанюк не прайшлі дарэмна. Свой лёс дзяўчына плануе звязаць з творчасцю. Это нестандартная. Моя работа называется «Белоручка». Она такая необычная, в авангардном стиле, потому что мне захотелось ее сделать яркой, динамичной, подвижной. Над берасцейскай прыгажуняй працавала яшчэ адна вучаніца Нілы Гарчанюк. У этого названия есть история, потому что я рисовала свою работу по фотографии. Где-то под Брестом была найдена фотография с жителями, и там была берастейская прыгажуня, как ее назвали. И вот эта фотография послужила основой для моей работы. Работа брэсцкіх маладых мастакоў унікальная, а сам праект быў удостоены ўзнагароду другой ступені на рэспубліканскай выставе-конкурсе мастацкіх праектаў «Дзеці і авангард». Дэкаратыўнае панно упрыгожыць інтэр'ер беларускага нацыянальнага тэатра. Софія Беражная, Тыгран Акапян, телерадыёкампанія «Брэст».